Радыё Марыя Беларусь прадстаўляе прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Зараз перад намі твор вельмі цікавай іканаграфіі. Божая маці карміцелька, так можна назваць гэты сюжэт. Бачым Дзеву Марію, якая корміць грудзьмі свайго дзіцёнка, так? Корміць немаўля маленькага Ісуса Хрыста. Гэты сюжэт сустракаецца. Нельга сказаць, што ён вельмі рэдкі, але абразоў гэтага сюжэту даволі нешмат у нас на Беларусі. Вось яны, скажем, ёсць у храмах розных канфесій, гэта спадчына сапраўды розных канфесій, але іх літаральна нешмат назбіраецца, магчыма, іх калісьці было больш, проста да нашага часу не ўсё дайшло. Гэты помнік цікавы непасрэдна сваёй кампазіцыяй, бо сюжэт у цэлым можа быць пэўны агульны, дзе агульным якраз такім элементам і агульным матывам з'яўляецца тое, што маці грудзьмі корміць сваё дзіця. Але, напрыклад, у праваслаўных абразах гэта часцей ўсё ж такі інтэрпрэтавана трошку па-іншаму. Гэта больш такая статычная кампазіцыя. Мы з вами можам сабе ўявіць, напрыклад, іканаграфічныя тыпы Божай маці Адзігітры, так, калі Божая маці трымае на левай руцэ дзіцятка, так? Можам уявіць сабе сюжэты такія, тыпы іканаграфічныя, як Божая маці замілавання, гэта калі яна трымае дзіця, часцей за ўсё на правай ужо руцэ, і яно прытуляецца вось да яе шчакі сваёй шчакой. Гэта тыя тыпы, якія склаліся ў старажытным яшчэ мастацтве, і ў нас на Беларусі яны з даўніх часоў вядомыя, і перш за ўсё вось якраз нашы найбольш старажытныя абразы, якія з праваслаўнай звязаны спадчынай іканапіснай, яны якраз маюць за аснову вось тыя выявы, і у праваслаўным іканапісе часцей і такі сюжэт Божая маці карміцелька трактаваны ў пэўным рэчышчы. Вось яна трымае дзіця, статычная кампазіцыя, але тут ужо адрозненне ад гэтых тыпаў, якія агучваю, адрозненне ў тым, што яна яго корміць грудзьмі. Тут жа мы з вами бачым па сутнасці жанравую сцэну. Гэта якраз ужо больш было менавіта уласціва для еўрапейскага мастацтва, пад уплывам якога развівалася і мастацтва нашай каталіцкай традыцыі і ў значнай ступені таксама грэка-каталіцкай традыцыі, уніяцкай. Гэты абраз патрапіў у музейны збор зусім нядаўна, патрапіў з Магілёўшчыны. Дакладнае, на жаль, месца ягонага першапачатковага бытавання невядома, вядома толькі, што вось той рэгіён. Як не дзіўна, так, вось Магілёўшчына. Чаму кажу, як не дзіўна, таму што все ж такі ў нашым уяўленні часцей за ўсё, што калі пэўныя еўрапейскія ўплывы, здаецца, так, пэўныя там, напрыклад, еўрапейскія кампазіцыі запазычваліся, то здаецца, што гэта павінна быць на Гродзеншчыне. Скажам, рэгіёне, які знаходзіцца на памежжы, зразумела, з Польшы, і туды найперш там прыходзілі пэўныя з'явы. Хаця зразумела, што ў цэлым для беларускага мастацтва усе тыя ж тэндэнцыі былі ўласцівы і на Магілёўшчыне, і на Гродзеншчыне. Іншая справа, што на заходняй тэрыторыі у нас помнікаў захавалася больш, на ўсходзе іх захавалася значна менш. Калі казаць непасрэдна пра вось такую інтэрпрэтацыю гэтага сюжэту, тут звярніце, калі ласка, увагу на вось гэтую калыску, якая стаіць побач. Звярніце увагу, калі ласка, на пейзаж, які ў нас за акном. Гэта, канешне, ўсё уласціва было для непасрэдна еўрапейскага мастацтва. Вось шматлікія мадонны, якіх мы з вамі ведаем у розных еўрапейскіх мастакоў. І гэта набывае водгук, канешне, і ў беларускім мастацтве. І у нас у той час, калі весці гаворку асабліва пра 17, а пераважна пра 18 стагоддзе, навіта вось гэты абраз і 18 стагоддзі мы можна датаваць, вось, на той час гэта ўжо даволі распаўсюджаны было у беларускім мастацтве, скажем так, натуралістычная такая пэўная перадача. Ікона першапачаткова гэта такі знакавы твор, так? Гэта праз знакі і сімвалы перадачы пэўнай ідэі. А все ж таки для беларускай непасрэдна іканапіснай традыцыі, якая у нас склалася ўжо на пачатак 17 стагоддзя і прыснавала фактычна да пачатку 19 стагоддзя, а далей пад уплывам розных фактараў яна пачынае распадацца. Гэта натуральны працэс. Вось для беларускай традыцыі розных прычым канфесій уласціва якраз такі імкненне да рэалізму, перадача на творах пэўных этнаграфічных дэталяў. Прасцей кажучы, тое, што бачылі ў сваім асяроддзі мастакі, то і малявалі, вось як яны гэта разумелі. І вось гэты твор якраз з'яўляецца прыкладам таксама гэтай з'явы. Вось, і, безумоўна, гэтым ён прываблівае ўвагу. І зноў-такі яшчэ раз падкрэслю тым, што вось нешмат такіх у нас абразоў, дзе Божая маці корміць дзіця, і дзе гэта вось можна ўбачыць, а тут гэта даволі, так скажем, яскрава бачна. Канешне, тут назіраюцца пэўныя парушэнні прапорцый,
у персанажаў. Гэта часта можна сустрэць на абразах, тому што, зразумела, узровень у мастакоў быў розны. Вось, ну, тым не менш, прываблівы, конечно, такой вот сваёй, не ведаю, такой і непасрэднасцю гэты твор прываблівае. І вот сваёй такой пяшчотай, звярніце, калі ласку, увагу, вось, сапраўды тут, ну, вельмі натуральны, вось, жэсты вельмі натуральна перададзены. Міміка, можна нават сказаць. Звярніце, калі ласка, вось, увагу, як непасрэдна маці глядзіць на сваё дзіця. На яе позірк, на яе усмешку, на яе рукі, вось, ну, як яна грудзі падае дзіцёнку. Ну, вось, яўна, тут, калі і не з натуры маляваў гэты мастак, то маляваў гэта добра, уяўляючы, як гэты працэс кармлення адбываецца.